прывітанне. Гэта чык-чырык, бла-бла-шоу. У якім Алексей Сапрыкін. Прывітанне, сябры, і у якім Павел Свярдлоў. Распавядаюць вам пра самыя галоўныя тэмы, якія хвалявалі нас, вас, іх, якія яшчэ займеннікі, ведаю. А мы ведаем, што яны нас усіх хвалявалі, таму што вы абмяркоўвалі займеннікі. Не, навіны, вы іх все абмяркоўвалі ў беларускім твітары. Ну, не зусім навіны, канешне, там навіны і сэнсы. Гэты тыдзень быў, мне здаецца, вельмі такі пладавіты, вельмі ураджайны на розныя дыскусіі, розныя тэмы і твіты, безумоўна. Слухай, але ўсё ж мусіць быць па-іншаму. Гэта ж лета, все паплылі. Куды? Ну, паплылі ад спёкі. Марожанка, можа, наадварот, спёка. Вось. Усе, ведаеш, баяцца выходзіць на вуліцу, сядзяць дома перад сваімі кампутарамі і твіцяць. Ну, не ведаю. Карацей, нешта адбываецца, сябры. Нейкая актывізацыя, заўважная. Як звычайна, праграму мы пачынаем з уступу, з эпіграфа. Это ты маеш звычайна ўвесную восень в вастрэнні. Так што я ж кажу, нетыпова, што ўлетку гэта адбываецца. Пачынаем з эпіграфа, і ў якасці эпіграфа у нас два рэплая на нашу папярэднюю праграму чык-чырык, сябры. Два рэплая такія. Па-першае, карыстальнік-назіральнік піша нам: мяне калі пакажаце, народу трэба ведаць праўду. А ведаеш, ніколі мы цябе не пакажам. Таму што дэмакратычная. Таму што я не бачу твітаў ад гэтага персанажа. Я іх схаваў, і жыццё маё стала такое спакойнае, такое гарманічнае. На душы стала цёпла і хораша. Цёпла і хораша стала. Так што давайце, спадар назіральнік, аставацца з вамі ў гэтых паралельных рэчаіснасцях. Там ваша праўда з народам. Я буду за вами назіраць. Я. Другі рэплай ад карыстальніка Валера Хай-Тек. Валера Хай-Тек. Парк яшчэ напрашваецца слова. Ну, конечно. Там нехта называл нас. Павел піша: сам ты косплей. Алексей, сам ты моя жонка. Гэта там было абмеркаванне. Хто хаваецца за гэтым аккаунтам было абмеркаванне. Да, я сказаў, што гэта косплей Валера Цэпкалы, а я падумаў так, што гэта ягоная жонка. Таму і відаць, ніхто з нас не меў рацыі, але пра жонку-то Валерыя Цэпкалы мы зараз пагаворым. Атрымліваецца, у мяне ўзяў інтэрв'ю Мікіта Мелказёраў. Да ты да поспеху прыйшоў. Нарэшце. Ты да поспеху прыйшоў. Сапраўды. Вераніка Цэпкала дала інтэрв'ю Мікіце Мелказёраву, распавяла там, як звычайна, пра тое, што няма ў Беларусі незалежных медыяў, все купленыя. Ну, не спойлеры, раптам хтосьці захоча паглядзець. Палажняк, які па Цэпкала ў маліны, пытается Денис Васильков. Жалко времени. Ну, типа, глядеть ці не глядеть, да? Твиттер безлітасны. Да норм пішаць, але нічого цікавого не сказала. Я не ведаю нават, глядзець ці не глядзець. Там же гадзіна з нечым. Ты глядзеў? Ну так, кавалачка. Ведаеш, як я па тайм-кодах прабегся, па самых цікавых там. Вот. А хто нам адказвае, што абавязкова трэба глядзець? Канешне ж, карыстальнік Валера Хай-Тек. Што яшчэ раз пацвярджае, што гэта ягоная жонка? Хутчэй за ўсё. Ці не зашмат увагі мы надаем сямейству Цэпкала ў нашай праграме. Мы ж прадажная медыя, у якой нельга крытыкаваць Светлану Ціхановскую, а то штраф 30 тысяч еўра ці долараў. Бач, я все ж таки глядзеў гэта інтэрв'ю, атрымліваецца. Зачапіла, да. Вось. А вот надаем. Ну, а глядзець ці не глядзець інтэрв'ю Мікіты Мелказёрава з Веранікай Цэпкалай. Вырашайце самі. Кіруйце сваім жыццём самі. Кіруйцеся сваёй інтуіцыяй. Ну, а мы пагаворым пра нашмат больш важную падзею на гэтым тыдні, а менавіта сверхновай зоркі. Было такое? Ну, вось, я пра гэтую тэму
Про якую ты зараз гаворыш? Выбух сверхновай зоркі адбыўся 100 гадоў таму, што нарадзіўся Васіль Быкаў 19 чэрвеня 1924 года і, адпаведна, што абсалютна лагічна, праз 100 гадоў мы святкавалі 100гадовы юбілей са дня нараджэння Васіля Быкава. Так здараецца, калі 100 гадоў праходзіць ад якой-небудзь падзеі. Раз у жыцці, я б дадаў. Адзін раз. І не ў кожным жыцці. Але, вот нам пашанцавала тогда. Але я вам скажу, что, здавалася, Васіль Быкаў, народны пісьменнік Беларусі, абсалютны маральны аўтарытэт, непахісны, незгінальны чалавек, які распавядаў праўду пра Другую сусветную вайну. Такую праўду, што не падабалася там вообще в Савецкім Саюзе вялікім начальнікам. Але, слухай, у школах вывучаюць? Вывучалі, прынамсі. Вось, далей там уже пачалося. Калі пачаліся все гэтыя абмеркаванні, там уже пачалі пісаць, што ў Быкава і ленінская прэмія была, і герой ён быў сацыялістычнай працы. Карацей, незручная праўда, але аўтарытэт. І тут прыходзіць Кацярына Хольцапель-Варажун, вядомая змагарка за чысціню беларускай мовы. Я думаю, што, дарэчы, недзе ў Еўропе жыве, у Аўстрыі, здаецца, да? Ведаем мы аднаго аўстрыйскага змагара за чысціню. Слухай, давай не будзем. Ладно, это уже зусім уже. А яшчэ аўстрыйцы носяць штаны, і што? А яшчэ там ёсць іншыя розныя аўстрыйцы. Карацей, сэнс у тым, што Кацярына змагла даклупацца да Васіля Быкава, прычым зрабіла гэта проста, майстэрска. Бліскуча, да. Раскажы, з чаго ўсё пачалося? Знайшла інтэрв'ю, я не ведаю, гэта свежае інтэрв'ю, не свежае, да, інтэрв'ю нейкага сваяка Васіля Быкава, дзе, той кажа, што, аказваецца, ці тая, не ведаю, дачка, сын, карацей, размаўляў з ім па-руску. Дакладней, гэта Васіль Быкаў размаўляў са сваімі дзецьмі па-руску. І вось, неяк внук Быкава загаварыў з ім па-беларуску, той слухаў, а пасля такой, лепш па-руску размаўляе, а то трасяночка ў цябе нейкая атрымліваецца. І вось Кацярына Хольцапель-Варажун піша нам наступнае. Пасля таго, як я даведалася, што Васіль Быкаў уласных дзяцей выхаваў на рускай мове, на жаль, не магу больш чытаць яго творы. Драматычная пауза, цішыня повісла просто, да. Якая нам розніца? Слухай, як бы розніца-то у тым, што ёсць такое меркаванне. Шмат хто можа, у прынцыпе, яго прыняць. Шмат хто можа яго і аспрэчыць. А Твіттер, ён вообще такі, ведаеце, палец у рот не кладзі. Адразу знайшлі інтэрв'ю самой Кацярыны Хольцапель-Варажун, у якім яна... Моўная пурыстка распавяла, што сын яе мусіць вельмі добра валодаць рускай мовай. Сама, кажа, такая. І ў Аўстрыі перавучыла сына на беларускую за паўгода з нейкай іншай, атрымліваецца, мовы, да? Вось, то бок, у прынцыпе, не адзін толькі Васіль Быкаў размаўляў са сваімі дзецьмі на нейкай іншай мове, акрамя беларускай. Варажун таксама быў грышок. Вот, як бы. Мяне гэта, конечно, заўжды здзіўляе, да? Ты сам-то, як это? Сам-то. Чыіх будзеш? Тайный сам-то. Вось, і, карацей, а вот прад'явы такі на мільён просто, да? Ведаеш, гэта прад'явы звычайна з'яўляюцца ў такіх людзей, якія вось зрабілі нейкі над сабой высілак сур'ёзны, не ведаю, перамаглі у сабе рускую мову, выціснулі па кроплі. І хочуць, каб нешта іншае зрабілі. Вот паглядзіце, я такая маладзец, у мяне атрымалася. А чаго дабіўся ты? Ці крыху па-іншаму. А чаго вы не выціскаеце таксама? Я ж выціснула. Так пакажы і раскажы, без гвалту і без прымусу. По-мойму, гэта так мусіць працаваць. Далей глядзіце, далей што пачалося? Калі прад'явілі уласна Кацярыны Варажун, пачалося адрозненне такое, што ёсць беларусы, а ёсць, Алексей, рускамоўныя грамадзяне Беларусі.
І чым быў я неправы пра аўстрыйскіх чысцюлей? Ну вот ну просто гэтыя асацыяцыі яны такія кантраверсійныя. Вось то бок беларусы ведаюць беларускую, піша нам Кацярына Варажун, а рускамоўныя грамадзяне Беларусі не ведаюць, але маглі б, каб захацелі, і я ж змагла. І далей типа англамоўныя, польскамоўныя дзеці, якія растуць цяпер у эміграцыі, яны таксама не беларусы. Да, піша нам Кацярына Варажун, беларусы ведаюць беларускую мову, а рускамоўныя грамадзяне Беларусі, ці, напрыклад, англамоўныя грамадзяне Беларусі, ці там польскамоўныя грамадзяне Беларусі не ведаюць. Значыць, вот, адна справа з беларусаў мы іх выпісваем, як бы выкрэсліваем. Адна справа ведаць, а другая справа размаўляць. Мне здаецца, гэта таксама розныя рэчы. Ну, вось ты ж не заўсёды размаўляеш па-беларуску. Я не заўсёды размаўляю па-беларуску. Часам па-англійску. Часам па-польску, часам Вось. Далей літоўску. Развіваюць думку. Дзеці Быкава таксама не беларусы. Не беларусы, але рускамоўныя грамадзяне Беларусі, піша нам Кацярына Варажун, калі яшчэ не рускія увогуле. Вось так. Ну, Твиттер тут, конечно, як бы сказаць, ну, прыел крыху. Хофед, карыстальнік, піша нам, я стараюся ўявіць, што б ёй адказаў сам Быкаў. Я думаю, піша ён бы яе абняў. І дараваў. Да, я думаю, што гэта, канешне, падобна на быкаўскую мараль. Цалкам магчыма, піша Эльсіца Слуцку, бо слова залішняе. Ну, давайте і мы абдымем, піша Хофед. Але не ўсім блізкая гэта вось быкаўская экзістэнцыяльная мараль. Не я, піша нам Эльсіца Слуцку. Ладно. Ведаеш, раптам вось Кацярына Варажун, калі прыходзіла да беларускасці, да беларускамоўнасці, вось чытаючы Быкава, асабліва доўгую дарогу дадому, дзе ён казаў, што вось мы зможам прыйсці да ліберальнага грамадства толькі праз такі базіс нацыянальны, вось зараз проста згубіла нейкі маральны арыентыр. Ведаеш, можна яе пашкадаваць? Як табе сказаць? Як бы маральны арыентыр у яе якраз вельмі такі крэпкі і зразумелы, просты, прямы, як, палка. Сіні Уінстон, піша нам, выхоўваў ён і першая жонка, якая была настаўніцай расійскай мовы і літаратуры. То бок ёсць, у прынцыпе, нюанс такі, да, што можа сам-то Быкаў і... Не быў ён бацькам-адзіночкам, не быў такім патрыётам рускай мовы расійскай, каб выхоўваць на дзіця. Ну, жонка, вот, настаўніцай. Ну, можа, ведаеш, ён заняты быў сваімі мемуарамі, сваімі пісьменамі. І вось, непахісная Кацярына Варажун. Дык ён і выхаваў на рускай, а пісаў на беларускай. Для каго? Відаць, не для ўласных дзяцей атрымліваецца, да? Атрымліваецца для ўсіх. А з чым тут паспрачацца? Вот я думаю, ну да, калі дзеці рускамоўныя. І вось, ну ладно, згодны я, што твае вот это вот параўнанні з аўстрыйцам адным вядомым, яны як бы не тое, каб не зусім не абгрунтаваныя. Бо далей мы прыходзім да вельмі простай думкі пра блэк-ліст пісьменнікаў. Калі мы Быкава заканцелілі тут, ну, дакладней, Кацярына Варажун, так давайте, а можна блэк-ліст пісьменнікаў, пытаецца карыстальнік весці з палёў? Так. Оказывается, што ўсё ж такі пакуль толькі Васіль Быкаў. А як жа... абоймы? Чаргінец. Не, ну Чаргінец, это па-руску для беларусаў. Про Алексеевич крыху потым будзе твіт. Мне, піша Кацярына, расказвалі, што хапае сучасных пісьменнікаў, якія пішуць і друкуюцца па-беларуска, ў жыцці з дзецьмі і ўнукамі на рускай мове размаўляюць. Але імёны мне не сказалі, каб я зусім не расчаравалася. А направду, каб хавайце гэтыя імёны, каб іх не закэнселілі напрач. У мяне, ведаеш, заўсёды такое дылематычнае пытанне, я разважаю на яго немагутнасці адказу, можа быць, гледачы дапамогуць. Вось што лепш, тварыць на беларускай мове, размаўляць у жыцці па-расейску, ці у жыцці размаўляць па-беларуску, а тварыць на расейскай, ангельскай, польскай мовах? Але ведаць беларуску. Ну, размаўляць у жыцці па-беларуску. Это ввогуле мастак. Не, ну мастакі ясна яны. Ну, то бок, разумееш, пісаць толькі пра арнамент. І у такім, а калі кампазітар, мне здаецца, што першаснае гэта ўсё ж такі тое, на якой мове ты размаўляеш.
А там тое, што ты напісаў па-расейску, там перакладуць нормально. Можаш сам перакласці пасля. Ёсць же такая штука, аўтарызаваны пераклад. Ну і Быкова ж на расейскую мову перакладалі. То бок лепш за ўсё ў жыцці размаўляць па-беларуску. Да. Я думаю, што это першасна. Нягледзячы на тое, што ў інтэрв'ю Васіль Быкаў вось гэты ўспамін яго на дзіця, што ўсё ж таки сказала внуку, да не лупі ты трасянкай, да давай уже на імперскай. Ірына Кацяловіч піша: абсурдней хіба не прыдумаеш закэнселіць Быкова, бо ён недастаткова беларускі. Ну тут, канешне, таксама складана не пагадзіцца. Калі Быкаў недастаткова беларускі, так хто вообще дастаткова беларускі? Кацярына Варажун. Нашая беларускасць недастатковая. Пытаецца карыстальнік Эмброу: Кацярына, заўсёды было цікава, вы працуеце дзе-небудзь або маеце ўласны бізнес? Я, калі шчыра, не зразумеў, да чаго ўвогуле гэтае пытанне. А я зразумеў. Што за пераход на асобы? А я зразумеў. Ведаеш што? Так. Ты памятаеш недаўную навіну пра тое, што Беларусь фільм схаваў фільм Васіля Быкова на чорных лядах. Схаваў. І шляхам простых лагічных дэдукцыяў я прыйшоў да высновы, што Кацярына Варажун хоць і жыве ў Аўстрыі, але ўсё ж таки працуе на кінастудыі Беларусь фільм. Яна не просто напісала твіт, а яшчэ і схавала стужку Быкова на чорных лядах. Бо канцеліць, так канцеліць. Па ўсіх фронтах. Так атрымалася, што Кацярына Варажун на Беларусь фільм заадно. Я бы нават не уявіў бы сабе такі сюжэт. І Страхар-Бляхар піша нам, давайте фіналізуем уже гэтую тэму. Калі яны адмянялі Алексеевич і Філіпенку за расійскасць, я маўчаў, бо я не прыхільнік Алексеевич і Філіпенкі. А потым яны прыйшлі адмяняць Быкова за расейскасць. Вось у такі час жывем, сябры. Ну, а навіны, канешне, нам час падкідвае вау. Легендарная. Вось ліцэй БДУ, вельмі крутую беларускую школу, 10-11 клас. Такі, тое, пра што там даўно колькі месяцаў казалі, да, такі перайменавалі ў гонар Фелікса Эдмундавіча Дзяржынскага. Ну, што і варта было чакаць, улічваючы тое, хто цяпер з'яўляецца дырэктаркай гэтага ліцэя. Там, да, сувязі з КДБ нават не хаваюцца, ў прынцыпе. А твіт ад Міхася Ільіна: о, новы буквар подвезлі. Дз. Літара Дз. Дзяржынскі. Гэта ён. Канешне, ну, з аднаго боку, таксама былі лёгкай разгубленасці, да, а з іншага боку, ну, былі жартачкі. Дзядуля, напрыклад, піша так: ва ўсіх школах Беларусі у траўні вучні здаюць кнігі. Толькі ў ліцэі БДУ дзеці будуць здаваць бацькоў. Ну, Дзяржынскі, это шо. Мне ведаеш, што адзінае, які плюс я магу знайсці ў гэтым, што перайменавалі ліцэй пад канец навучальнага году. То бок тыя, хто раздумвалі паступаць ці не паступаць, у ліцэй могуць выбраць не паступаць. То бок маглі ў верасні перайменаваць, калі ўжо ўсё з падводнай лодкі ты не падзенешся. І іншыя плюсы таксама знаходзіць твітар у гэтым прызначэнні. Дмітрый Гурневіч, журналіст Радыё Свабода, піша: мой зямляк з суседняй вёскі, якога хрысцілі ў тым самым касцёле, што і мяне, і чый бацька пахаваны побач з маімі прадзедамі, стаў патронам ліцэю БДУ. Хлопчыкам ён марыў мець шапку-невідзімку для знішчэння ўсіх маскалёў. Але ёсць нюанс. Вот нюансаў ёсць шмат, напрыклад, але вось пра гэтае для знішчэння ўсіх маскалёў некалькі твітаў. Не толькі адзін Дмітрий Гурневіч гэта заўважыў. Дзяржынскі: ни один поляк не убил столько русских, сколько он. То-то рускамирцы и ватники его так любят. А сапраўды, парадоксальна, да? Дзяржынскі — это ж некий герой там в советском легендариуме. Некий прародитель всех чекистов. No. Там, всех мочалок командир. Я теперь як зразумеў.
Ну я цяпер як зразумею, то бок чамусьці яны паважаюць такого класнага. Ну ён-то забіваў ворагаў народу, але так атрымалася, што ты маеш яшчэ прынцып быў іншы. Не, ну і мало того, ён же стварыў гэтую сістэму, якая пасля ладно, давайте все ж таки шчыра, не толькі маскалёў забівала, а то я сейчас договоримся до геноцида русского народа. Вось, як бы сістэма перамалывала всіх. Плюсы ад прызначэння Дзяржынскага працягваюцца. І нечакана знайшоў іх Александр Пейкін, стваральнік і кіраўнік Беларускага фонда спартовай салідарнасці, які прысвяціў гэтаму даволі доўгі тэкст. Ну, я не ведаю, ці сам ён спартсмен, але... Датычны. Але піша, наш земляк Дзяржынскі у першую чаргу быў наймагутнейшы рэвалюцыянер, змагар з расійскім імперыялізмам, чалавек неверагоднай энергіі і ўстойлівых перакананняў. Вау! Вау! What? Магчыма, называць ліцэй БДУ было і не абавязкова, але калі наступныя ліцэісты хаця б на некалькі адсоткаў будуць мець розум, энергію і сілу волі жалезнага Фелікса, то Беларусь чакае вялікая будучыня. Я вот думаю, его взломали, может быть? Я не ведаю. Ну, неяк это выглядае, ну, зусім як пранк. Типа, подпалитесь жопы, я тут Дзяржынскага хвалю. А што мне зрабіць, каб прыцягнуць да сябе ўвагу? Зрабіць што-нибудь карыснае, можа быць, неяк паўплываць на беларускіх спартоўцаў, на удзел іх у Алімпіядзе? Не, напишу пра які добры быў Дзяржынскі. Слухай, дарэчы, у мяне была такая думка. Вось гэтыя все расіяне, да, якія хочуць сабе шмат падпісчыкаў, шмат лайкаў, у кожнага рана ці позна з'яўляецца вот этот твіт пра смешную беларускую мову. І яны збіраюць на ім шмат падпісчыкаў, шмат лайкаў, спрэчкі, разыходзяцца все это. Я думаю, можа, у іх там ёсць нейкая школа прасоўвання ў твітары. І там кажуць, типа, вот вам расклад твитов на ближайший год. Сегодня про это, завтра про это. Там, умовно, на 186-й день твит про то, якая смешная белорусская мова. 187-й, який был хороший Дзяржынскі, да. Вот типа такого. Вот. И что вот нас чакае далей? А мы такие, як марионеточки. Такие на все это глядим. О, нифига себе. И як марионеточки... Дизлайк, коммент, туды-сюды рэплаем. А у іх ахопы, рэкламадаўцы. Пра ахопы зараз паговорым таксама, але пра ахопы не ў соцсетках, а пра ахопы звычайных людзей. Таму што гэта ў твітары абмяркоўвалі па ўсім свеце на гэтым тыдні. Але скончым з Дзяржынскім. Я затрудняюсь все это нікі чытаць. Адмаразуля 97% піша нам: калі ў любым эсэ пра асобу Дзяржынскага адсутнічаюць слова чырвоны і тэрор, прычым пажадана побач, гэта эсэ я не вартая. Сябры, абсалютна. Дакладна трэба іх ставіць побач, калі вы паставіце, што чырвоны адмаўляў тэрор. Чырвоны Дзяржынскі адмаўляў тэрор, это будзе зусім іншы сэнс. Дзяржынскі раўно чырвоны тэрор, сябры. А вот нечакана у нас такі зараз лірычны сюжэт. Так. Джипсенкоў прапануе батл. Бітву тытанаў. Хто больш легендарны сімвал горада Мінска, сябры? І прапануе нам двух культавых персонажаў. Першы гэта чалавек з дудачкай. І тут у вас метро, плошча Перамогі, плошча Кубаколаса, мелодыя, да. А другі гэта мужик, які з'яўляецца на кожным, і вось хутка, дзень незалежнасці, хутка вот гэта піўное... Дзень вызвалення Менску, ты хацеў. Піўное свята, ну, хацеў сказаць, да, сказаў нешта вот з галавы, ляпнуў, не падумаўшы, да. Вось, і гэта чалавек, які з'яўляецца на кожным такім свяце і танчыць з бутэлькай ці з бакалам піва, са стаканчыкам ён танчыць, са стаканчыкам піва на галаве, з пластикавым. Таксама, і, ну, пра яго відосы, канешне, аблятаюць свет, да.
Сябры, дарэчы, вось калі вы за мужчыну з дудачкай, за дудара, ставце лайк, падабайку. А калі вы за вот гэтага вот чалавека з піўным бакалам, ставце дызлайк. Як мы памятаем, лайкі і дызлайкі маюць для алгарытму Ютуба абсалютна аднолькавы эфект. Ён будзе разумець, што відэа наше не пакідае вас раўнадушнымі, абыякавымі. Таму ласка, ставце. Ну, а, конечно, ж, у рэплаях накидали рэплаю. І іншых кандыдатаў... Яшчэ легендарнейшых больш, можа быць, асоба. Мінска, легендарныя Мінчукі. Мяркую, што гэтая мадам піша из господин чырвоны кандыбобер Менска. Імя Ібрагім вам што-небудзь кажа? А я толькі, дарэчы, недавно даведаўся. Аллах Акбар. Што яна з Менску. Я думаю, дзесьці там... Питер, Питер там. Я наш на фоне нашей площади Олимп. Да, Олимпа. Дед Казимир. Жэй Казимир, вядомейшы таксама персонаж. Ну так. Калі ён трапляецца на вуліцы, я яго ў трамвае аднойчы бачыў, канешне, ён прыцягвае ўвагу да сябе. Не, ён выдатны стыль, выдатная харызма. Да, і чалавек з кагорты, іх называюць гарадскімі вар'ятамі. Я хочу сказаць, дарэчы, каб ён не падаў на нас у суд, што гарадскі вар'ят гэта не значыць вар'ят. Гэта просто такі... Я ў ягоным выпадку не факт. Такі тэрмін. Гэта Руслан Зголіч, рэжысёр і грамадскі дзеяч. Бомбардзіраваў нас лістамі на Еўрарадыё рэгулярна. Актывіст. Час таму. Актывіст. Белпошты. Да. Вось такія сімвалы Мінска. Калі у вас ёсць свае варыянты, гоў у каментары. Абмяркуем усё ў наступнай праграме. Ну что, з Мінска перамяшчаемся ў правінцыю. Так. Навіна, сябры, такая. Польскія фермеры праявілі крэатыў і разлілі ўздоўж мяжы з Беларуссю свіны гной. Ну, зразумела, так яны хочуць... Доўга б не лезлі нелегальныя мігранты. Адпужнуць парушальнікаў мусульманаў, таму што... Не халяльненька, да? Ісламскіх краінаў, да, свіння, гэта... Брудная жывёла. Нельга, трымайцеся падалей. Што думаю? Я, дарэчы, думаю, на першы погляд, канешне, як казалі, за ідэю 5. За выкананне? За выкананне, ну, я вот думаю, што яны ў першую чаргу паднасралі польскім памежнікам, якія працуюць. Якія будуць нюхаць. Тым рэгіёне, да, цяпер ім як бы што, процівагазы выдаваць. Цяпер і чэргі на межах павялічацца. Да, але Твіттер у гэтую, вось, у гэты сродак, у гэтую ідэю не верыць, сябры. Прапануе што-небудзь сваё? А чыталі бы Каран, піша нам нехта яшчэ з Джозеф Каламарі, з дзіўным нікам. Знали бы, што ім от этого ни холодно, ни жарко. Ну, они ж есть их это не будуць. Наивныя. Да, ну, можа быць, мусульмане, якія штурмуюць мяжу, таксама не чыталі Каран. Не чытаць-то не умеюць. Ось. Можна было яшчэ зуброўку разліць. Было б яшчэ адно кола абароны, піша нам дрэнны дрэд. Я так разумею, гаворка про тое, што прыманіліся б зубры. Як каты на валер'янку. Да, як каты на валер'янку. І так, ну, прайсці стала б крыху цяжэй. Яшчэ адзін скептык, ТТ Шпилер 1. Скажи, что тебе нехер заняться чем, не говоря об этом. Пусть еще крест животворящий напротив границы поставят и мелом обведут, может, поможет. Ну да. Про пах, конечно, цікавыя заўвагі, а раптам у мусліма насмарк. Ці ковідам хварэў і пахі зніклі, да? Тады будзе прорывацца і трэба яго свиной галёнкай харчаваць адразу. Ведаеш, я таксама прыдумаў... Хай ім свініну ў рот. Прыдумаў арт-акцыю, значит, трэба паставіць калы звычайныя, на якія трэба насадзіць свіныя галовы, як пудзелы, і хай ахоўваюць мяжу, падсвяціць ім вочы, там, ведаеш, эти пятачкі. Сюжэт беларускай прапаганды пра гэта. Як это круто. Якія, да, уночы падздымуць гэтыя свіныя галовы. Ну, гэта страшна ўначы выглядае. Уяві, яны пераскакваюць праз плот, а там такое іх чакае. Ну і вось, карыстальнік Just Андрей таксама падсумоўвае правал гэтай ідэі, а яны, польскія фермеры, думаюць, што мігранты па паху здагадаюцца, што гэта менавіта свіны гной,
а не які-небудзь іншы. Трэба таблічкі павесіць на гэта, на плот. На арабскай мове. Мы разлілі тут свіны гной, не хадзіце. Не хадзіць. А то раптам сярод мігрантаў патрапіцца нейкі гнойны сомелье, які па паху так. Это свіны. Свіны, не ідзем. Это курыны. Пойдзем тут. А з мяжы мы пакуль не сыходзім, таму што не так это проста. Ты хутка не сыдзеш, так? Не так это проста, сябры. Там па-ранейшаму захоўваюцца шалёныя чэргі, 20 плюс гадзінаў, што на аўтобусе, што на аўтамабілі, і міс Абломова вырашыла зажартаваць. Паіранізаваць. Піша яна, запускае новы аўтобус для паездак у Варшаву. І выглядае ён, па версіі міс Абломавай, вельмі падазрона падобным да купейнага вагона якога-небудзь цягніка. Я думаю, што жарт, правда, Алексей? Я думаю, таксама жарт. Тым больш, хаціце ў Польшчу? Пакутуйце. Это так, хто сказал? Кнырович. Карацей, у прынцыпе, ідэя-то неблагая. Едзеш сабе за храсной мяжы на ноч. Лежыш сабе. Склаўся, паспал. Курочку дастаў. Мы вырашылі, што гэта жарт, але не ўсе ў твітары вырашылі, што гэта жарт. І пачалі адказваць з фоткамі крутых цягнікоў, са спальнымі вагонамі. Аўтобусаў, прабачце. А вось такія міжгародныя аўтобусы ў В'етнаме пішуць. Падсветка там такая. Да. Карацей, тролінг не атрымаўся. Здараецца так, што ты хочаш зажартаваць, але жыццё такое, што проста твой жарт прымаюць за абсалютна сур'ёзную рэч. Яшчэ навіна з мяжы. Дмітрый Гурневіч, якога у нас сёння шмат, піша: грамадзянін Беларусі вяртаўся з ЕС дадому, на мяжы правяралі тэлефон, убачылі беларускамоўную раскладку і скаментавалі: за што вы так ненавідзіце сваю страну. Складана ўвогуле неяк гэта апісаць, як быць з такімі манкуртамі і хто яны ўвогуле такія. Вось гэтыя людзі, которые за што вы так ненавідзіце сваю страну, за беларускую раскладку. Я б ведаю, што я б казаў пра дзве дзяржаўныя мовы, там, вот это вот. А Твиттер... Две дзяржаўныя раскладкі. Да, Твиттер кажа іншае. Ён кажа Дмітру Гурневічу, што знаёмы з Дмітра Гурневіча. Транзіць. Тут іншае слова, але не піша Гурневіч, правераны чэл, не левы ананім. А так што, справадзоны. Правераны. У Джипсенкова ёсць адказ. Далейшы, і гучыць ён так. Они белорусы, мирные люди, сердцем преданные родной земле, искренне дружат, силы готовят. Они в работящей свободной семье. Вось гэта іранічна. Я думаю, што все пазналі гімн Беларусі, так бы мовіць, сучаснай рускай раскладкай, так бы мовіць. Тады што мы павінны сказаць так: мы выйдзем плотнымі рядамі на свабодный родной, свободную родную сваю. Добра, Алексей, добра, ты уже пачаў забываць рускую мову. Так мы даведаемся пра гэта. На пространство. На широкое пространство. Это Якуб Колас на Ростанях, як мы памятаем. Неяк так. Что, Паша, что там далей? Ёсць нейкая перлінка, можа быць? Бомба? Можа быць. Пярчынка нейкая? Слухай, дарэчы, Твиттер гэта ж адна з самых, я табе скажу, сацыяльных сетак, дзе вообще няма ніякіх тармазоў. Разбэшчаных. Да, разбэшчаных. Там вот эти все нюдзелі. Так і Маск сказаў, што дазваляе... Мало таго, дазволілі порно нават посціць. Толькі каб было... Посціць? Я не сустракаў яшчэ, на жаль. Але мусіць быць пазначана, што гэта контент 18+, там і ўсё такое. А жанчын, якія, скажем так, публікуюць такія нармальныя фотаздымкі свае, там даволі шмат. І вось адна такая запосціла фото сваё з прыміральні. Там яна прымірае гэта ці купальнік, ці просто набор нейкі такі ніжняй бялізны. Адпачынкам.
Да, і піша, ну што, мужики, на які купальнік хутчэй станет? На зялёны ці на... Дарэчы, як сірэневый па-беларуску цікава. Бэзавы. Тут я на бэзавы. Дзякуй, Алексей. Тут я ўжо падвіз. Ці на бэзавы. А іншая карыстальніца Твиттера абурылася і піша, слухайте, ну что это вот изноў, да? Бабы, когда вы совесть вообще уже поимеете и перестанете постить свои оголенные фотки? Але оказалось, что проблема гэтых здымкаў не у прелестях. У прелестях. И не на тым, что купальник. У прелестях перавагі гэтага поста. А вось праблема ў тым, што не вельмі гігіенічна апранаць трусы з крамы на сябе. І самае галоўнае, адны з іх-то гэтая жанчына дакладна верне. А можа яна купіць 2 комплекты? Ну, яна ж хоча, каб мы выбралі, які? Бэзавы ці зялёны. Значыць... Ты ведаеш жанчын. Думаеш, адны застануцца ў краме. Мне здаецца, гэта гарантыя. Далей пачынаецца абмеркаванне. Вось гэтая жанчына, она ўсё ж таки не падтрымлівае і піша, вы ведалі, што каб бактэрыі, грыбкі, бла-бла-бла, вот это все сышлі, трэба простая савецкая памыцца. А ёй пішуць у стылі, ты все роўна прышпільвайся у машыне, бо ты можаш вадзіць як заўгодна крута, але на дароге бяспечна табе трапіцца насустрач які-небудзь дрэнны кіроўца і як бы эфект адзін. Сумленне, пішуць, з'явіцца разам з хламідыямі, калі чыя-небудзь немытая піся здасць адзін з купальнікаў, якія пасля прымерыць мытая піся. Блин, я, калі шчыра, пасля этого буду крыху пераймацца. Мне здаецца, я і што не вельмі разумею, якім чынам у якіх это крамах дазваляецца прыміраць майткі. Я нешта такое не заўважаў. Да, я вот калі мужчынскія майткі набываю, што не прыміраеш. Жаночыя хіба што таксама. Ну, я не ведаю, можа у жанчын там нейкія іншыя. Апранаеш майткі, але на свае майткі. Ну, каб не было контакта з... Неяк тупа. З рознымі, думаю, что это неяк мікрафлорамі. Я разумею, что каб не было контакта, але все ж таки это неяк тупо. Майткі на майткі, так это шо? Як ты это прыміраеш? Там же майткі под майткамі. Можа лепш увогуле без майтак тады. Фіналізуем гэтую тэму нечым твітам. Дзіўна, што гледзячы на гэтыя фотаздымкі, ніхто не запрапанаваў схуднець. Усе былі усхваляваныя пісей. А вось пра схуднець, сябры, наступная частка нашай праграмы. І гэта той выпадак, калі беларусы ўключыліся ў сітуацыю, у абмеркаванне, якое глобальна ахапіла Твиттер. Ну, слухай, а чым мы горш, прабачце? У прынцыпе, да. Мы ў адной з мінулых праграм распавядалі пра тое, што беларусы спарадзілі першы свой уласны такі мега-флешмоб пра Наталью Радзіну, таксіста, і на сэрцы стала добра і хораша. Вось, а тут увесь свет пачаў абмяркоўваць такі нюанс. Ёсць, аказваецца, лек супраць дыябету, ён называецца Азімпік. Так. І гэты лек выклікае такі эфект. Пабочны эфект, пабочку. Не хочацца есці. Бо ты яго ўжываеш, там нешта адбываецца з гармончыкамі, і просто тупо не хочацца есці. Блакуецца стром. Да, ты не еш і худееш. І, карацей, весь Голливуд, кажуць, сидзіць на гэтым Азімпіку, але ёсць нюанс. Ён каштуе... Я ведаю яшчэ адну рэч. Нармальна грошай. Не, на чым сидзіць Голливуд? На чым сидзіць Голливуд, дазваляе не есці. Ну, можа, нават таннейшая за Азімпік. Напэўна. Але ёсць нюанс недазволены. Азімпік, калі ласка, у аптэцы, по рецепту, што праўда, канешне, але, ну, вот, дасяжны і легальны. І вот у чым, уласна, сутнасць абмеркавання в тым, што і па-англійску было шмат такіх твітаў. Прывілей быць худым атрымалі заможныя людзі. Якіх ёсць грошы купіць ежу. Да, ёсць грошы. Это яны парадаксальна. Класная думка, што прывілей быць тоўстым атрымалі таксама яны. То бок...
А бедныя, атрымліваецца, ні туды, ні сюды. Азімпік, пішуць нам, каштуе каласальных грошай, а даступныя якасныя дженерікі, то бок замяняльнікі з'явяцца праз гадоў 10-20. Ну, пачакаем. Пры з'яўленні таблеткі, пігулкі несмяротнасці, неўміручасці будзе тое самае, задаецца аўтарам гэтага твіта, то бок першымі заможныя, а далей уже мы з вами гадоў праз 10-20, да? Але я бачыў і іншыя працягі такіх постаў, што з іншага боку клас і все пабочкі таксама адчуюць на сябе тыя, хто вось цяпер кінуўся ўжываць азімпік, то бок хто смеецца апошнім. Класная тэставая група і без нас, калі ласка, вось все выпрабуюць. Але у нашым сегменце твіттера абмеркаванне пайшло ў іншы бок. Таму што некаторыя твіттерскія, пачытаўшы всю гэтую штуку пра азімпік, просто написали так: бедным нагадваем, можна просто менш есці і больш рухацца. То бок, калі у вас няма, што яны і робяць. Калі у вас няма грошай на азімпік, ешце менш, рухайцеся больш, будзеце худыя. Яшчэ з прыкладна тых жа і такіх жа рэплаяў Іван Шыла, дарэчы, наперадзе планеты ўсё ўжо піша: ужо атрымаў рэцэпт на азімпік у Польшчы. Я заможны, у мяне няма дыябета. Атрымліваецца, ён багаты. Іван заможны. Так мы і ведалі все, што... Іван, можа быць, вы з намі звяжыцеся, мы вас тут як бы рэкламуем. Прыйшоў такі мільянер такой, а у меня уже і рэцэпт на азімпік ёсць. Да. Але яму адказваюць, што моя улюбёная прад'ява да азімпіка, чувакі, не жрать абсолютно бесплатно. То бок, мало того, что ты не тратишься на азімпік, ты яшчэ і абсолютно бесплатно нават яшчэ ашчаджаеш нешта. Да? А я, як нутрыцыолог, хочу сказаць, што не жраць трэба толькі мадыфікаваную ежу. А ты дакладна нутрыцыолог? А што не бачна? Па маіх шчочках. Іван Шыла, дарэчы, адразу ж ідзе далей і прыкладае, фото свайго рецепта своего азімпіка. Проходьте, молодой человек, показывайте свой азімпік. Дик азімпік. Ну, короче, да. Что отказывает Твиттер на этой предъяве? Ты просто не ешьте, да? Как же людей бесит мысль о том, что человек действительно властен над большинством своих состояний. Любо-дорого смотреть. Товок Костюгова, Лесприт нам кажа, можна не есці, таму што цэлая хваля абураных людзей вось гэтым меркаваннем кажуць: да немагчыма не есці, мы гэта не кантралюем, мы ўсё роўна будзем жраць. Карацей, нам, каб схуднець, патрэбны азімпік. Ідзіце нахер са сваімі парадамі менш есці і больш рухацца. Костюгова піша он, што людзі, вы слабенькія. Трэба быць памацней, а так вот бесіць вас тое, што бесіць не мусіць. Ну, а для некага ў твітары любая сітуацыя гэта нагода для жартаў. Так, нарэшце. У нас ёсць. Нарэшце. Такі у нас ёсць спадар Джипсенкова. Мне здаецца, што ўжо не першы твіт сёння ад Джипсенкова. Гэта вядомы мем пра... Не жраць. Пра Бараміра, там пра Фараміра. Я ўжо заблытаўся ў гэтых чуваках з «Властеліна колец». Там быў Мечислав, Богуслав, любимый Барамір, які все рабіў лепш, чым яго браты. Вот. І прыходзіць да таты яго брат і піша: я скінуў 15 кілаграмаў пры дапамозе азімпіка, а тата яго адказвае: а Барамір бы скінуў пры дапамозе Акрэсціна. Цыпа. Да, жарты ўсё чарнее. Да, ну а азімпік паглядзім. Цікава. Але сярод маіх знаёмых, акрамя Івана Шылы, пакуль што няма тых, хто карыстаецца. А можа, Іван Шыла і не карыстаецца, можа, он просто рэцэпт взял. Ну, а я пойду поем. Ведаеш, это мільянеры, яны толькі выдзелваюцца. Яшчэ адна тэма, сябры, пра аднакласнікаў. Каротенькая, ну, лета, выпускныя. І грамадзянін пытаецца ў нас: а вы калі апошні раз бачылі кагосьці з аднакласнікаў? Цікавае пытанне. Сапраўды цікавае пытанне, рэальна цікавае. Я прызадумаўся таксама.
Вось нейкая Ольга Гелф адказвае гадоў 30 назад, ён адказвае, магчыма, мы вучыліся разам, і гэта сапраўды магчыма, сябры, вот можаш як бы перапісвацца з некім у твітары, не бачыўшы 30 гадоў сваіх аднакласнікаў. І аказваецца, твой аднакласнік ці аднакласніца. Пасля высветліць цікавыя рэчы. Вось то да. Але аказваецца, што это мы з вами такія вот як бы адвучыліся ў школе і забылі гэтых людзей, што, слухай, якіх мы дзёргалі за касічкі, дражнілі, якія нас за гаражамі піць. Ты знаходзішся 11 гадоў у калектыве з людзьмі, якіх ты не выбіраў, якія табе могуць быць абсалютна нецікавыя па інтарэсах, знаходзішся 30 гадоў у краіне з прэзідэнтам, якога ты не выбіраў. І што? Я разумею, што ты кажаш. Некія выпадковыя людзі, чаго з імі далі сябраваць. Але Твіттер піша так. Вот, учора бачыўся, але не бачыў раптам вы сышліся, мэтч адбыўся. Нанасекунду таму. Нанасекунду. Алеська Роза. Жыву ў сваім жа раёне, сустракаю кожны дзень. Карацей, не все такія социофобы, социопаты, што развіталіся з аднакласнікамі назаўжды пасля таго, як скончылі школу. Я таксама некаторых бачыў там 2 гады таму, можа быць, у розных краінах. І што? А я, калі шчыра, сваіх не бачыў даўнавата. Сябры, гэта было бла-бла-шоу Чык-Чырык. Загаварыліся мы, зачырыкаліся капітальна. Зачырыкаліся, ахапілі просто увесь свет гэтымі тэмамі, ад аднакласнікаў да Васіля Быкова, уласна кажучы. Ад Азімпіка да беларускай раскладкі на клавіатуры. Гэтым і крута. Твиттер — гэта там, дзе абмяркоўваюць самае важнае, самая якасная аналітыка. У нашай праграме сустрэнемся праз тыдзень. Алексей Сапрыкін, Павел Свердлоў, бла-бла-шоу Чык-Чырык. Да пабачэння.